Болей як 100 гадоў таму Маці Божая ў Фаціме паабяцала, што ўдзел вернікаў у фацімскім набажэнстве і ружанцовай малітве перапрашэння супыніць войны ў свеце, і настане супакой. Сёння падчас фацімскага ружанца будзем разважаць над таямніцамі балеснымі праз прароцтва Ісаі. У кнізе Ісаі напісана: «Бо ён узышоў перад ім, як атожылак і як росцік з сухой зямлі. Няма ў ім ні выгляду, ні велічы, і мы бачылі яго, і не было ў ім выгляду, які вабіў бы нас да яго. Ён быў пагарджаны і прыніжаны перад людзьмі, муж скрухі і дасведчаны ў хваробах, і мы адварочвалі ад яго твар свой. Ён быў пагарджаны, і мы ані ў што не ставілі яго. Але ён узяў на сябе нашыя немачы і забраў нашыя хваробы. А мы думалі, што ён быў паранены, пакараны і знішчаны Богам. Але ён паранены быў за грахі нашыя і пакутаваў за беззаконні нашыя. Кара свету нашага была на ім, і ранамі ягонымі мы ацаліліся». Як часта пра пакутуючага чалавека мы кажам, што гэта Бог яго пакараў, даў яму такое цярпенне, такі крыж. Так людзі думалі і пра Хрыста. А мы думалі, што ён быў паранены, пакараны і знішчаны Богам. Але гэтая думка людзей не адпавядала ісціне, кажа прарок Ісая, бо ён паранены быў за грахі нашыя і пакутаваў за беззаконні нашыя. Кара свету нашага была на ім, і ранамі ягонымі мы ацаліліся. Паразважаем зараз над тым, што належыць нам у Езусе Хрысце праз ягоную муку. Памолімся зараз фацімскі ружанец у інтэнцыі перапрашэння за знявагі, учыненыя беззаганнаму сэрцу Марыі людзьмі ўсяго свету, каб супыніць войны і наблізіць супакой у свеце, аб чым прасіла Маці Божая падчас фацімскіх аб'яўленняў. О Марыя, праз набажэнствы першых суботаў месяца прагну перапрасіць за 5 відаў знявагаў і абразаў твайго беззаганнае сэрца. Прымі гэтае маё перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць твайго беззаганнага зачацця, твайго дзявоцтва і твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы табе гэтае маё перапрашэнне, прашу прабачэння для тых, хто не прызнае цябе за маці ўсяго чалавецтва, і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і нават нянавісць да цябе. Урэшце, прагну перапрасіць за знявагі, прычыненыя табе тымі, хто дазваляе сабе апаганьваць твае святыя выявы. Жадаючы суцешыць тваё беззаганнае сэрца і дасягнуць спаўнення маіх просьбаў, прагну цяпер памаліцца гэты святы ружанец. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, крыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на 3-й дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою,
Бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі, бласлаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі, бласлаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная Твая міласэрнасць. Таямніца першая. Малітва Езуса ў садзе аліўным. Паразважаем над цемрай у нашым жыцці. Езус моліцца ў садзе аліўным. Ён прыйшоў на гэты свет, каб збавіць чалавецтва ад граху, каб вярнуць нам аблічча дзяцей Божых, якое мы страцілі праз грэх Адама і Евы. Калі габрэі прыносілі ў ахвяру за грэх ягня без заганы, яны не мучылі яго, а забівалі, жывёла не мучылася. Але Езус ведае, што ягоная ахвяра не будзе такой простай. Яму патрэбна будзе прайсці мукі і катаванні, невядомы ніводнаму чалавеку на зямлі ні да гэтага, ні пасля. Евангеліе паводле Марка кажа, што ў садзе аліўным ахапіў яго страх і трывога. І сказаў апосталам, якія былі з ім: «Засмучана душа мая аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце». А сам адышоў ад іх, як кінуць камень, укленчыў і маліўся, кажучы: «Ойча, калі ты жадаеш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не мая воля, а твая няхай станецца». З'явіўся яму анёл з неба, суцяшаючы яго, і моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. А пот ягоны быў быццам кроплі крыві, што падалі на зямлю. Езуса, Сына Божага, ахапіў такі страх, які адчувае чалавек у момант найвялікшай небяспекі. Страх, які паралізуе. Страх – гэта супрацьлегласць супакою. Супакой належыць Богу, гэта стан Божага валадарства. Але ў гэтым выпадку мы бачым стан валадарства цемры. Стан страху і пакутаў, стан пекла. Езус згаджаецца дабравольна ўвайсці ў гэты паток цемры, у гэты тунэль, які называецца крыжовы шлях, каб здзейсніць волю Айца. Чаму Бог не ажыццявіў лёгкую смерць для Езуса, а павёў яго гэтым цёмным тунэлем? Каб паказаць нам, што кожны наш боль – гэта ягоны боль. Што ён, як наш бацька, пакутае разам з намі. І чакае і надае моцы, каб мы выйшлі з гэтага цёмнага тунэля. Ойча нябесны, дзякуй Табе за дар Твайго Сына, які замест мяне пайшоў на гэты крыжовы шлях. Божа, дапамажы мне распазнаць усю цемру, якая яшчэ сёння ахоплівае маё жыццё, і дай моцы пазбавіцца яе. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым,
і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі, блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі, блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі, блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца другая. Бичаванне Езуса Хрыста. У гэтай таямніцы паразважаем над ацаленнем. Ён быў пагарджаны і прыніжаны перад людзьмі, муж скрухі і дасведчаны ў хваробах, а мы адварочвалі ад яго твар свой. Ён быў пагарджаны, а мы ані ў што не ставілі яго. Але ён узяў на сябе нашыя немачы і забраў нашыя хваробы. А мы думалі, што ён быў паранены, пакараны і знішчаны Богам.
Але ён паранены быў за грахі нашыя і пакутаваў за беззаконні нашыя. Кара свету нашага была на ім, і ранамі ягонымі мы ацаліліся. Калі зграшыў Адам, грэх паўплываў на ўсю прыроду чалавека, дух, душу і цела. Спачатку адышоў Дух Святы ад чалавека, бо Дух Святы не можа існаваць там, дзе грэх. Абарвалася сувязь чалавека з Богам. Гэта паўплывала на эмацыйны стан чалавека. У жыццё чалавека ўвайшоў страх. Калі ў валадарстве Бога чалавек увесь час прабываў у стане супакою, бо чалавек быў усім забяспечаны, ні аб чым не патрэбна было турбавацца, то пасля грэхападзення страх пачаў дамінаваць, бо чалавеку прыйшлося самому дбаць пра сваё забеспячэнне, пачаць выжываць. Для чалавека наступіла эра цемры. Рана ці позна такі стан занепакоенасці і турботаў падрываў здароўе чалавека і наступала фізічная смерць. Так, па слову Бога, пачаў здзяйсняцца закон граху і смерці. А з дрэва спазнання дабра і зла не еш яго, бо ў дзень, калі ты пакаштуеш з яго, смерцю памрэш, кажа Святое Пісанне. Святое Пісанне называе Езуса мужам скрухі. Гэта той, хто спазнаў вялікія страты і цяжкасці. Таксама прароцтва Ісаі кажа, што Езус быў дасведчаны ў хваробах, то бок спазнаў хваробы. Як так? Той, который ўсіх ацаляў ад хваробаў. Вось у гэтым менавіта і ёсць кантраст. Бог паказвае, што у стане Божага валадарства хваробы няма, ёсць ацаленне. А калі ты трапляеш у цёмны калідор, у гэты тунэль з грахамі, дзе пануе страх валадарства цемры, ты становішся хворым фізічна. Але ёсць добрая навіна для кожнага з нас. Ісая кажа: «Ён узяў на сябе нашыя немачы і забраў нашыя хваробы». Немачы – гэта нашыя недасканаласці і страхі. Езус забраў гэтыя страхі, недасканаласці і, што самае важнае, забраў нашыя хваробы. Забраў. Якія хваробы? Усе хваробы. Усе. Табе не патрэбна іх сёння несці. Ты нясеш свае хваробы сёння толькі таму, што згаджаешся іх несці. Слова Божае кажа, што ранамі ягонымі мы ацаліліся. Дух Святы, дапамажы мне зразумець гэты важны момант цярпення ў Сына Божага, гэты скарб ацалення, які мы атрымалі ў Езусе Хрысце. Дай мне моцы і разуменне адрачыся ад маёй хваробы, якую Езус ужо насамрэч забраў. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру, у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памнож у нас веру, у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер
і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі і благословены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная Твая міласэрнасць. Таямніца 3. Укаранаванне Езуса Хрыста. У гэтай таямніцы паразважаем над прыняццем. Усе мы блукалі, як авечкі, звярнулі кожны на сваю дарогу, і Гасподзь усклаў на яго грахі ўсіх нас. Ён катаваны быў, але цярпеў з добрай волі і не размыкаў вуснаў сваіх. Як авечку вялі яго на закланне, і як ягня перад стрыгалём ягоным маўчыць, так і ён не размыкаў вуснаў сваіх. Але Господу заўгодна было утрапіць яго цярпеннямі, і ён аддаў яго на пакуты. Калі ж душа яго прынясе ахвяру ў міласціўленне, ён убачыць нашчадства даўгавечнае, і воля Гасподняя паспяхова будзе здзяйсняцца рукою ягонай, кажа прарок Ісая. Езус цярпеў катаванні з добрай волі і не размыкаў вуснаў сваіх, як ягнё, якое маўчыць перад стрыгалём ягоным. А людзі, якія трымалі Езуса, насміхаліся над ім і білі яго, і, закрываючы яго, пыталіся: «Прароч, хто ўдарыў цябе?» І шмат іншых блюзнерстваў казалі супраць яго. Жаўнеры адвялі яго ў сярэдзіну дзядзінца, гэта значыць у прэторыю, і сабралі цэлую кагорту, апранулі яго ў пурпур і, сплеўшы цярновы вянок, усклалі на яго. І пачалі вітаць яго: «Вітай, кароль юдэйскі!» Білі яго па галаве трысцінай і плявалі на яго, і, згінаючы калені, кланяліся яму. А калі насмяяліся з яго, знялі пурпур
і апранулі ў ягоную вопратку, і павялі яго, каб укрыжаваць. Тактыка валадарства цемры заўсёды заключаецца ў тым, каб абразіць і прынізіць чалавека, задаць яму душэўнай болі, болі непрыняцця. У гэтым непрыняцці ходзіць кожны з нас. Мы пакутуем, калі нас не ўспрымаюць у сям'і ці на працы, ці ў іншым калектыве сярод людзей. Але мы насамрэч створаныя Богам з любові і дзеля любові. У такія моманты, калі абражаюць нас, мы не разумеем, што нас любіць Бог, наш тата, што Ён нас успрымае такімі, якія мы ёсць, любіць нас такімі, якія мы ёсць. Ягоная любоў да нас і прыняцце нас безумоўнае. Але калі мы не глядзім на Бога ў такіх сітуацыях, а глядзім на сябе, то наша боль ад пакутаў непрыняцця ператварае нас саміх у катаў для іншых. Мы люстэркава пачынаем весці сябе так па адносінах да іншых, абражаючы іх, не прымаючы іх. Мы трапляем у гэтую пастку сатаны, прыніжэння і непрыняцця. Але добрая навіна ёсць у тым, што ў такія моманты трэба глядзець на Бога, на ягонае прыняцце нас, мець здольнасць убачыць у катах людзей, якія не ведаюць, што робяць, і маліцца за іх, каб яны спазналі Божую любоў і прыняцце. Божа, дапамажы мне ў кожным чалавеку бачыць Твой вобраз і падабенства, і прымаць чалавека такім, які ён ёсць, без асуджэння. Амен. Ойча наш, который есть у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збави нас от злого. Амен. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты між жанчынамі, и благословенный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Табою, благословенная Ты між жанчынамі, і благословенный плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
захавай, памнож у нас веру ў тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай, памнож у нас веру ў тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай, памнож у нас веру ў тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амэн. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 4. Крыжовы шлях. Паразважаем у ёй аб тым, што ёсць крыж для валадарства Божага. Што для нас крыжовы шлях Езуса Хрыста? Гэта боль і эмацыйны плач, як здзекваюцца над нявінным чалавекам, або радасць, што Езус ідзе гэтым шляхам да канца. Як мы разважаем пра гэтую сітуацыю? Душэўна ці духоўна? Душэўна гэта значыць па-чалавечаму. Духоўна гэта значыць як Бог. Мае думкі не вашыя думкі, ні вашыя шляхі, ні мае шляхі, кажа Гасподзь. Але як неба вышэй за зямлю, так дарогі мае вышэй за дарогі вашыя. І думкі мае вышэй за думкі вашыя, кажа Бог праз прарока Ісаю. Мысленне Бога заўсёды знаходзіцца ў сферы духа. Калі мы набліжаемся да Бога, маем з ім асабістыя стасункі, мы пачынаем праз Духа Святога і яго кіраўніцтва бачыць, чаго хоча ад нас Бог. Езус на крыжовым шляху сутыкаецца з душэўным мысленнем і разуменнем таго, што адбываецца. Евангеліст піша: «Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус абярнуўся да іх і сказаў: «Дочкі Єрузалемскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых». Езус не мае да сябе жалю, бо ён не канцэнтруецца на сябе, а на волі Айца. Ягоная мэта дайсці гэты крыжовы шлях да канца, каб здзейсніць тое, дзеля чаго ён быў пасланы на зямлю. Жанчыны, увасабляючыя сабою народ Ізраэля, не глядзяць на Бога ягоны провід, але глядзяць вузка, матэрыяльна, цялесна. Таму Езус і кажа ім: «Не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых». Вы не разумееце Бога Айца вашага, не разумееце ягонага мыслення, ягоных думак, а значыць, перадаеце і іншаму пакаленню, дзецям сваім, душэўны спосаб мыслення. Крыжовы шлях кожнага хрысціяніна – гэта выкананне волі Божай на карысць Божага валадарства. Гэта не хвароба, ад якой большасць хоча пазбавіцца ў сэрцы сваім і не пакутаваць. А гэта крыж, які патрэбна ўзяць з добрай волі, калі ёсць сапраўдны выбар. І такі выбар рабілі апосталы і іншыя вучні Хрыста. Яны дабравольна бралі на сябе крыж абвяшчэння Евангелля і ўсім пераследам з гэтым звязаным, каб здзяйсняць волю Божую і пашыраць валадарства Божае, здабытае нам Езусам такою дарагою цаною. Езу, дай мне зразумець шляхі твае, каб я несла толькі той крыж, які прынясе плён для пашырэння твайго валадарства. Амэн. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, прыдзі валадарства тваё, будзь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым,
і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная тымі жанчынамі, і благословёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 5. Смерць Езуса на крыжы. Паразважаем у гэтай таямніцы пра новы запавет з Богам. У прарока Ісаі чытаем словы Господа. На кароткі час я пакінуў цябе, але з вялікаю літасцю прыму цябе. У гарачцы гневу я схаваў ад цябе аблічча маё на час, але вечнаю літасцю памілую цябе, кажа адкупіцель твой Гасподзь. Бо гэта мне як воды Ноя. Як я пакляўся, што воды Ноя не прыйдуць больш на зямлю, як пакляўся не гневацца на цябе і не дакараць цябе. Горы скрануцца і пагоркі пахіснуцца, а літасць мая не адступіць ад цябе, і запавет міру майго не пахіснецца, кажа Гасподзь, які літуецца над табою. Пра смерць Езуса Хрыста адбыўся новы запавет Бога з чалавекам. Адбылося нашае адкупленне.
Яно здзейснілася не ў вымярэнні чалавечага гістарычнага часу, але ў вымярэнні вечнасці. Раз і назаўсёды, для ўсіх, хто жыў да Хрыста, і для ўсіх тых, хто жыў і будзе жыць пасля Хрыста. Гэта мы прывыклі рухацца ў межах часу. Бог жыве ў вечнасці, дзе няма вымярэння часу. Бог рухаецца адносна нас падзеямі, а не датамі. У апошнюю хвіліну смерці Езус сказаў: «Здзейснілася», і, схіліўшы галаву, аддаў духа. Здзейснілася воля Божая. Езус зрабіў усё, што ад яго патрабавалася, выканаў сваю місію. Міласэрнасць Божая пралілася на чалавецтва. Горы скрануцца і пагоркі пахіснуцца, а літасць мая не адступіць ад цябе, і запавет міру майго не пахіснецца, кажа Гасподзь, які літуецца над табою. Мы адкупленыя перад Богам не таму, што заслужылі. Мы ніколі самі не можам заслужыць свайго адкуплення ад смерці, а таму, што Бог праліў на нас сваю ласку, літасць, праявіў сваю любоў да нас, бо аддаў за нас на смерць свайго адзінароднага Сына. Мы адкупленыя па Божай ласцы. Апостал Павел, калі рыхтаваўся да свайго арышта, бо гэтага хацеў ад яго Бог, сказаў: «Але я не дбаю лішне пра сваю душу, абы толькі ў радасці завяршыць шлях мой і служэнне, якое атрымаў ад Господа Езуса, сведчыць пра Евангелле ласкі Божай». Служэнне кожнага хрысціяніна заключаецца ў сведчанні пра Евангелле ласкі Божай. А што значыць Евангелле ласкі Божай? Гэта значыць, што мы адкупленыя Езусам па ласцы, па літасці Божай. Нам не трэба ў Бога нічога зарабляць. Мы ўжо адкупленыя Езусам. Акт свяршыўся. Езус зрабіў штосьці, што змяніла нашу пазіцыю перад Богам. Езус зрабіў, не мы. Тата Нябесны, дай мне ласку зразумець сутнасць майго адкуплення. Адкрый маё сэрца на прыняцце тваёй ласкі і майго сыноўства. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе.
Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да цябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Каралева ружанца святога, наша фацімская пані, дзякую табе за дапамогу, якую ты мне аказала. Твоё фацімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы каралеву неба, за яе фацімскае пасланне і за выслухоўванне нашых просьбаў. Амен. Хвала Езусу Хрысту. Сябры, калі вам спадабалася такая форма ружанцовай малітвы, то падпішыцеся на мой канал, дзяліцеся гэтым відэа і пашырайце Божае Слово сярод сваіх сяброў і блізкіх. Няхай Божае Слово дакранецца кожнага, хто хоча развіваць свае адносіны з Богам. І няхай уся слава будзе Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен.